От я ж тобі кажу, а харків'яни терплять атаку ФАБами. Потім українці терплять, окрім Закарпаття, комендантську годину. Це обмеження. А хтось терпить те, що ховається від бусифікації. Терплять. А хтось доводиться комусь терпіти, жінкам і матерям, своїх чоловіків і синів, які на фронті. Чоловікам терпіти, вони чекають, так, ну це боляче. Коли ти сидиш, ти чекаєш якихось новин, чи не дай Боже, щоб не сталося, щоб написав він якесь повідомлення, отримати від нього дзвінок. Коли це все скінчиться і вони повернуться. Так, звичайно, це ж доводиться їм, це терпіння мати, так, це вони терплять. Потім чоловікам, які на фронті, доводиться терпіти, які, наприклад, там чекають ротації або щось, і вони сидять в холоді, вони сидять, ну не треба пояснювати, які. Хтось терпить те, що не може виїхати за kordon. У кожного своє терпіння, у кожному своє доводиться терпіти. Хтось не може, хтось терпить те, що доводиться, наприклад, в Польщі сидить чоловіків, які виїхали на початку і не можуть приїхати на батьківщину, їм теж доводиться терпіти. Але в кожного терпіння межа, Слава, є. Терпіти обмеження того, що ти не можеш. Ти розумієш, от люди, які готові терпіти до кінця війни, сидіти в Польщі. Я не про них, я про терпіння справжнє, реальне. От я тобі кажу, що скільки терпіти, не зрозуміло, і що терпіти. Зараз доведеться потерпіти країнам Європейського Союзу. Зараз вони сидять як на голках. Чому? Бо розпочалися навчання Росії і Білорусі, які називаються «Захід-2025», під час яких так само, напевне, і відпрацьовують сценарій захоплення Сувальського коридору. Ви зараз бачите його на ваших екранах. Сувальський коридор – це такий частина нейтральної зони. Що ви показуєте нам? А можна сказати Сувальський коридор? От Сувальський коридор – це не... ось, подивіться, просто погано видно. От дивіться, так, в центрі, в самому середині, бачите, Білорусь, і це така ділянка кордону між Польщею і Литвою. Якщо я не помиляюся, 65 кілометрів. І ця ділянка... 65,5 кілометрів, дякую. А ця ділянка кордону, така є це нейтральна зона, і вона сполучає між собою Білорусь і Калінінградську область. Калінінградська область – це частина Російської Федерації. Російська Федерація не має до неї сухопутного сполучення, сухопутного коридору. І Сувальський коридор, він нейтральний, там немає нічиїх військ. Ні Литви, ні Польщі, ні якоїсь іншої країни, ні Росії, ні Білорусі. І Росія давно мріє організувати сухопутне сполучення між собою, тобто між Білорусі. Ну, Білорусі вони ж вважають своєю частиною Росії вважають. Частиною Російської Федерації, вже союзною державою. Із Сувальським коридором. Цифри, які ми знаємо про, що стосуються кількості військових, які беруть участь у цих навчаннях, то це 18 тисяч військових. Хоча білоруси назвали зовсім іншу цифру – 7 тисяч військовослужбовців. Звичайно, це серйозна загроза спокою серед країн Європи, як я сказав, і тих країн, які є членами НАТО. Тому в Білорусь приїхали вчора спостерігати за тим, що відбувається американські військові, які, на думку білоруського, за словами білоруського оборонного відомства, у них міністр оборони, у нього прізвище Хренін. Серйозно? Так, Хренін. Так от міністр оборони Хренін, він сказав, що вони можуть дивитися, спостерігати за всім, що їх цікавить, вони можуть поспілкуватися з людьми напряму. Правильно? Так, Хренін. Зі мною в зв'язку Сергій Бульба, це білоруський громадський та політичний діяч і засновник Білого Легіону. Голова Білорусь 2.0. Робимо разом. Добрий день вам, Сергію. Вітаю. Сергію, ну от бачите, зараз європейці як на іголках. І Білорусі, так розумію, Лукашенко теж на голках, тому що йому доводиться звиватися. Мені здається, от вчора здається теж, видання з видань назвали те, що прилетіли американські військові до Білорусі потеплінням у відносинах Штати-Білорусь. Так? Як це на Лукашенка діє і як це може відобразитися на його відносинах з Путіним? Те, що у нього потепління з Америкою? Ну, глядите, Путин ставится до Трампа, это вы же почитаете российскую эту информационную простору, это агент Краснов, это наш человек, все добре. Тому, в принципі, контакти Лукашенки з Путіним, я на його не надто напружували до певного моменту, тому що, в принципі, російська знешня розвідка ведала
што там адбываецца, як там адбываецца. Яны разумеюць, што Лукашенко работае цераз гэтых кушнераў, старэйшага і малодшага. Я нагадаю, што это блізкія да сям'і Трампа людзі. Старэйшы кушнер, ён родам з Беларусі, з Наваградка з нашага. Лукашенко з ім спрабавалі наладзіць адносіны Лукашэнкі, адміністрацыі Лукашэнкі яшчэ ў першую кадэнцыю Трампа. Зараз для іх не стала чымсьці новым. Яны як бы так дапрацоўваюць напрацаванае, скажем так. Вельмі паказова то, што адбылося, глядзіце. Пагаворваюць, што нарэшце Пуціна это пачало турбаваць. Ён палічыў, што тут уже элементы сепаратызма нейкія з беларускага боку з'явіліся з боку Лукашэнкі. Так. Я трошку чаму, таму што Путін, напрыклад, яшчэ месяцаў 10 таму абяцаў Лукашэнку крэдыту 1,5 мільярды на імпартазамяшчэнне, так званы. Звычайна расійскія крэдыты Лукашенко траціў як хацеў, у прынцыпе, на нейкія свае мэты, то бок спісвалася, ўсё нармальна. А зараз, у прынцыпе, Путін вельмі незадаволены тым, што Лукашенко яго падмануў, што ён пераназначыў сябе зноўку ў 25-м годзе, у гэтым годзе пераназначыў прэзідэнт. У іх была дамоўленасць у 20-м, пасля таго, як Расія дапамагла задушыць гэтыя пратэсты ў Мінску. Буйныя, да, калі там пад мільён народу выходзіла па ўсёй Беларусі. В обмен на это Лукашенко абяцаў больш не вылучацца. То бок у 25-м годзе ён ужо абяцаў паставіць прэзідэнтам каго-небудзь больш маладога і больш зручнага для Масквы, хто нармальна правядзе прыватызацыю ў інтарэсах Расіі. Але ж Лукашенко на это не пайшоў, таму што ў яго з'явіўся мара, ён паглядзеў на карэйскую народна-дэмакратычную, ён паглядзеў, як там улада пераходзіць ад старэйшага да малодшага. Бок ён у сябе сур'ёзна марыць у цэнтры Еўропы ў 21 стагоддзі арганізаваць такую ж дынастыю. Вот это то, спасае Беларусь, ратуе Беларусь ад канчатковага паглынання Расіі. Таму ён пачаў мітусіцца, то сама бегаць, шукаць альтэрнатыўныя крыніцы, дзе ўзяць грошы. Пачаў мітусіцца па ўсім глобусе, куды яго пускалі, прынамсі. З'ездзіў ён па азіяцкіх краінах, там нічога не атрымаў, у Саудах шукаў якога-небудзь шалёнага там мільярдэра, які там на нафце лёгкія грошы падымае, што ён, маўляў, будзе інвеставаць у Беларусь. Нікога такога не знайшлося. Потым Лукашенко прабегся па афрыканскіх краінах, паглядзеў, што мяняць трактара МТЗ на пальмавае масла ці на бананы, так сабе бізнес. Заганяў ён у Кітай, у Кітаі таксама, у прынцыпе, кітайцы даюць у адрозненне ад русакоў звязаныя крэдыты. То бок, калі яны на нешта выдзяляюць, то яны ж выдзяляюць тых, хто іхніх жа работнікаў, якія будуць. Калі это будаваць нешта трэба, то сваіх будаўнікоў. То бок, усё звязанае, там абы-як не патраціш. Таму Лукашэнкі зараз дылема аказалася, што беларускі эканамічны цуд, ён без вонкага падсілкавання, ён не жыццяздольны. І каб птушка не прылегла на бачок, не здохла, то вот ён мітусіцца, шукае, дзе ўзяць грошы. Ну і вот з Трампам ён лічыць, што можа атрымацца цікавая камбінацыя. У тым ліку ёсць такая інсайдерская інфармацыя, што яшчэ адзін руднік на калійным камбінаце у нас новы адкрываецца. То бок іх было 2, зараз 3 робіцца, в прынцыпе, на кітайскія грошы, але ж не сэнс. Вот ён хоча падвязаць гэтых самых кушнераў, даць ім долю ў гэтым бізнесе, каб яны сталі ягонымі пастаяннымі лабістамі менавіта ўнутры сям'і Трампа. Глядзіце, Трамп, у прынцыпе, Лукашенко перадаў яму запрашэнне ў Беларусі, прычым это самае запрасіў разам з Меланіяй і разам з кушнерамі. Да. І вот он вельмі спадзяецца, Трамп быццам бы выказаў зацікаўленасць, ён вельмі спадзяецца, што прыедзе Трамп, і наступіць у нас шчасце і працвітанне. До конца года яны плануюць выпусціць усіх палітвязняў, пагаворваюць, у бліжэйшым часам яшчэ 300 выпусціць. Але ж трэба разумець, што Лукашенко абсалютна цынічны персанаж, ён прадае ўжо палітвязняў 3-й раз за сваё цараванне, за 30 гадоў свайго царавання. Таму ён выпускаў спачатку там па 20-30, зараз ён 50 выпусціў, але ж пры гэтым грабуць пастаянна ў месяц па 120, па 200 новых. То бок ствараюць, скажем так, запас для бізнеса. Даруйце, як это не цынічна гучыць, бо это лёсы людзей, это жыццё людзей. Вот ён гандлюе гэтым.
Ну, вот такая поганая ситуация на сегодняшний день. Тое, што Пуцін незадаволены, Пуцін адчуў нейкія элементы сепаратызма, сведчыць пра тое, што вот эта аперацыя праведзена з запускам БПЛА на польскую тэрыторыю, якраз для таго, каб сарваць вот гэтыя самыя перамовы Мінска з Вашынгтонам. Але мы бачым, што пры ўсім пры тым беларусы пачалі выкручвацца як ужака на патэльне. То бок Міністэрства абароны Беларусі папярэдзіла Польшу пра тое, што ідуць гэтыя дроны на польскую тэрыторыю. І як яны кажуць, ва ўзаемадзеянні разам з польскім міністэрствам абароны яны як бы так ліквідавалі пагрозу. Цікава было назіраць за рэакцыяй беларускіх дзяржаўных СМІ. Частка з іх паспрабавала сваліць адказнасць на Украіну, што это, маўляў, Украіна там рыбам прыціснула гэтыя бедныя там дрончыкі, таму яны паляцелі на Польшчу. Але ж паколькі частка дронаў ішла на прасткі цераз тэрыторыю Беларусі на Польшу, тут адкруціцца як бы так ужо ніяк не выпадала, то частка дзяржаўных, паўтаруся, менавіта дзяржаўных СМІ напісала, што это чыста расійскія дроны пайшлі на Польшу. Да. А дивіться, те, що відбуваються ці навчання, ми розуміємо, абсолютно не випадково співпадає з атаками дронів на Польщу. Спочатку ці 19 дронів, які залетіли, вчора над урядовим кварталом у Варшаві збивали дрон. Причому прямо не сказали, що це російський дрон, бо ми ж розуміємо, що це не якийсь там лівий дрон. Таким чином Путін випробовує НАТО і випробовує, чи взагалі вони готові дати якусь відсіч. Зараз Путін розуміє, що ніяку відсіч вони не готові йому дати. І далі, от припускаючи, моделюємо ситуацію. От я всім ставлю таке питання. От як ви думаєте, якби оці російські війська з Білорусі почали рухатися, от в прямому сенсі, збиваючи прикордонні стовпчики, от по цьому Сувальському коридору в сторону Калінінградської області. От зайшли в цей Сувальський коридор. Країни НАТО відкрили б по ним вогонь? Чи просто б це схавали? Глядзіце, я трошку гістарычны ракурс правяду. Калісьці Сталін планаваў перадаць Калінінград у склад Беларусі. Так. А потым палякі ў яго выклінчылі то самае кавалак лесу, кавалак Белавежскай пушчы разам з Беластокам, з Беласточчынай. Я нагадаю, што для нас у 41-м вайна пачалася не з захопу Брэста, як яны гавораць, а з захопу Беластоку. Да. У нас зараз пра гэта непрынятна гаварыць, каб беларусы не запытваліся, куды дзеўся Беласток, уласна. Глядзіце, вот это Сувалскі коридор, это забалочаная, лясістая месцамі мясцовасць. То бок там няма вот такой вот шашы, якая там восьмипалосная, там асветленая ліхтарамі, там такого няма. Я не першы раз уже засяроджваю увагу тое, што Сувалскі калідор, рэальны Сувалскі калідор, это траса Вільня-Каўнас. Разумееце, то ніхто па тых балотах нікуды не полезе. Тым больш, глядзіце, вот этот кавалак, ён колькі там, кілометраў 70, а якой шырыні трэба стварыць, каб гэты калідор быў, для таго, каб ён не прабіваўся ўсёй ствольнай артылерыяй, скажыце. Таксама кіламетраў 100, дык это называецца, дык прасцей тады ўсю Літву з Латвіі забраць, чым это самы кавалак гэтых балот трымаць. То бок тут небяспека больш сур'ёзная. Беларусы паведамляюць, што зараз ва ўчэннях удзельнічае 6 тысяч з боку беларусаў і 1 тысяча з боку расіян. Літоўская выведка гаворыць, лічбы прыкладна такія ж называе, адно, што па расіянах яны гавораць, што русакоў 2000. То бок Літва, як бы так, яна шчыльна адсочвае, таму я лічу, што эта інфармацыя дастаткова даставерна. Чакаць, што такімі сіламі кудысьці яны стануць заходзіць, не. На маё разуменне, вот з 22-го году Путін, чаму ён не ўвёў беларускія войскі ў вайну супраць Украіны, таму што ён мае дастаткова агентуры на ўсіх узроўнях, ва ўсіх беларускіх сілавых структурах, і ён бачыў, што беларусы крытычна не гатовыя ваяваць увогуле, а тым больш ваяваць з Украінай яны не будуць. То бок ён разумеў, што аднымі чеченскімі заградатрадамі тут не абыдзешся, бо заградатрад это з тылу. А ты ж не пракантралюеш, каб беларусы не пераходзілі на бок украінцаў разам з тэхнікай. То бок, на маё разуменне, асноўная прычына была менавіта ў гэтым. Вот за вот этот час 22-го года беларускія міністэрства абароны, все астатнія сілавыя структуры, яны знаходзяцца пастаянна ў стане перманентных навучанняў. Іх ганяюць па ўсім перыметры Беларусі, іх перамяшчаюць пастаянна, іх да чагосьці там прывучаюць.
Причем, что вот до вашей версии, тое, что ну, про сувалкі, про тое, што іх кудысьці могуць скарыстаць, вельмі часта яны зараз адпрацоўваюць менавіта да дэсантавання з невялічкай вышыні. То бок сапраўды такое ўражанне, што і для чагосьці рыхтуюць. Так от, глядзіце, на маё разуменне, Пуцін стварае якраз ударны кулак, які, у прынцыпе, будзе кіравацца у выпадку адхілення Лукашэнкі, ці нават не адхілення, а проста ў гарызанталі, яны па сваіх гарызантальных сувязях, яны пачнуць нейкую аперацыю беларускімі вайскоўцамі на любым накірунку ці на... Напрыклад, я тут гаварыў з украінскімі сябрамі, яны асцерагаюцца, каб не было ніякіх ДРГ, напрыклад, са спробай захапіць Ровенскую атамную станцыю. Разумееце, што зроблена? Форма русакоў і беларусаў уніфікаваная. То бок, хто якія шаўроны на сябе павесіць, тут халера яго ведае, ніхто не ўгадае. По-другое, агулам усіх гэтых атрадаў, глядзіце, на сённяшні дзень намеснік міністра ўнутраных спраў, ён стварыў ўжо ці 14, ці 15 ОСН, атрадаў спецыяльнае прызначэння, быццам на базе былых вайскоўцаў спецназу ўнутраных войск. Так. То бок быццам бы это мусіць мець на ўвазе, што это для ўнутраных нейкіх патрэбаў, таму што, ну, як звычайна, Міністэрства абароны это ахова вонкавага перыметру, а Міністэрства ўнутраных спраў это ахова ўнутранага апарату. Так. Але ж не, глядзіце, вот гэтыя атрады спецпрызначэння, яны маюць ярка выражаную ідэалогію штурмавікоў. Для каго, для чаго? Тым больш, што сам Нікалай Карпенкоў, вот гэты самы намеснік міністра, ён вядомы як абсалютна прарасійскі персанаж. Бок Лукашэнку это абсалютна не турбуе, яго не хвалюе, напрыклад, ну вот яго некалькі генералаў, напрыклад, кіраўнік Саўбеза цяперашняга беларускага генерал Вальфовіч, у нас беларускія сілавікі смяюцца, што ў яго ў Маскве на Лубянцы свой кабінет асобны. Ну, але ж Лукашэнку это ніяк не засмучвае, ён працягвае гуляцца з гэтымі людзямі, ён упэўнены, што як бы так яны яго не падвядуць. Так от, вяртаючыся да гэтых атрадаў, глядзіце, менавіта ў гэтых атрадах як бы растварыліся якраз тыя вагнераўцы, якія засталіся на тэрыторыі Беларусі. Увесь час ідзе падрыхтоўка, баявая падрыхтоўка, увесь час яны адпрацоўваюць, прычым ва ўзаемадзеянні з Альфай КДБ, ці сіламі спецыяльных аперацый Міністэрства абароны. То бок такім чынам яны давялі вот это ударны кулак, менавіта беларускі, да 30-35 тысяч людзей, якія як бы так, ну, больш-менш падрыхтаваныя, да. Для каго, для чаго это робіцца? Я не здзіўлюся, калі Лукашенко на нейкім этапе, калі вот ён русакам стане канкрэтна замінаць, што яны яго якім-небудзь чынам адхіляць ад улады, і вот это 35 тысяч, яны якраз пад кіраўніцтвам генерала Вальфовіча і генерала Карпенкова, яны пойдуць роўна туды, куды скажа Пуцін. Вот в чым бяда. І я так разумею, што беларуская контрвыведка, яна это разумее, і на сённяшні момант яны стараюцца шчыльна адсочваць падчас вот гэтых навучанняў, каб Расія сама не запустила які-небудзь ДРГ, які-небудзь бок, не приляпіўшы ім на, скажем так, беларускія шевроны. Ну от, я теж про це думаю, що якраз таки передягнувши їх в білорусів, Путін може влаштувати провокацію, а сам сказати, знаєте, як в тому анекдоті, а ручки-то вот вони. Я ж вам сказав, що форма уніфікована, тут навіть не треба перепронати, тут просто шеврони, якби так, поміняти і все. Так, форму перешити. А от ви сказали, що дійсно Сувальський коридор, по ньому не так, але ж розумієте, техніка вже зовсім інша. Прогрес, військовий прогрес, він іде, є безпілотники, можна висаджуватися. Тим паче, якщо це, умовно кажучи, буде рухатися якісь надземні системи над Сувальським коридором, якщо поляки не збивають безпілотники, які летять вже над їхньою територією, а тим паче навряд чи вони будуть збивати щось, а особливо, якщо це, наприклад, не знаю, гелікоптер летить над нейтральною зоною, ну навряд чи вони будуть стріляти, боячися прямої конфронтації з Росією та Білорусією. Ну, та нейтральна зона, повторюсь, там хапає болото, все, яна абсолютно не актуальна у військовому плані. Літоўцы вельмі, вот калі з імі размаўляеш, я кажу, вы разумееце, што, як бы так, ну, вот літоўцы шчыра выдохнули, а калі сказали беларускі вот это Хрэнін, про якога вы, да, узнавалі, да, что Хрэнін заявіў, что вот такая хрень, мы тут подумали, что мы переносим это навучанне ўглуб тэрыторыі Беларусі. І яны сапраўды зараз адбываюцца на тэрыторыі Вітебскай,
Минской и это самое, по-моему, Могилевской области не дали. То бок яны адмыслова адсунули ад мяжы з Украінай, ад мяжы з Літвой, з Польшчай. І ви думаєте, Ну, це була ініціатива Лукашенка? А я не ведаю, ці ёсць у Лукашенка магчымасць уплываць увогуле на гэтыя працэсы. Я бачу, што спачатку вучэнні былі заяўленыя якраз побач у Гродненскай вобласці, вучэнні былі заяўлены з удзелам 13 тысяч вайсковых, але ж пасля трохбаковай кансультацыі памочніка прэм'ер-міністра Китая і ў гэты ж дзень былі заўважаныя прылёт нейкіх бортоў з Расіі, то бок адбыліся нейкія трохбаковыя перамовы, якія не надта фішуюцца. І на наступны дзень это самае выйшаў Хрэнін і заявіў, што вот прынята рашэнне знізіць колькасць удзельнікаў раз, а другое это адсунуць іх ад мяжы, ад заходняй мяжы. То бок тут якраз роля Китая значна большая, чым роля Лукашенка. Я вас зрозумів. Сергію, я вам дуже дякую. Сергій Бульба, білоруський громадський і політичний діяч, і засновник Білого легіону, голова Білорусь 2.0. Робимо разом.